На прыгожую ялінку замайстраваць бы ўжо хутчэй. Нам з ялінкай харашуней на каляды весялей. Гэта свята любя дзеці, і хутка прыйдзе час, калі сябры збяруцца тут. Вакол ялінкі ў нас нам трэба цацкі даставаць і кожны упрыгожыць кут, бо ўжо ўсе павінны знаць, што каляды тут. Па праўдзе яны тут. Што каляды тут? Па праўдзе яны тут.